место. Может, далеко, а может, близко. У одной калитки осталась такая история. Жили-были дети. Старейший брат Ясик и две молодшие сестрички Марыка и Павлинка. Яны были из небогатой семьи. Тата их захворел и не мог працаваць. И дети, когда помогчи батькам заробить на кавалочек хлеба, приходили на площадь, где Ясик грал на жалейцы, а девчатки танчили побач. Люди проходили мимо и что-то клали в скрыночку. Так и жили. Добре граєш, хлопче. І де ж ти так навчився? Дякую, господар. Тата показав раз, а після я сам вчився. Молодчина, талент. А инструмент у тебя откуда? Позичив у сусідів. На час. Ось назбирать хочу на нову жалейку. Тільки марудно збирається. Всі гроші на харчування та на життя йдуть. Ну-ну. Поздно вже. Треба до хати збиратися. А что это у тебя такое? Годинник. Завсюди правильний час показує. Каштовная речь. А продай мне его. Ні, господар, не можу. Його мені дядуля подарував. Дык навошта тебе гэты годинник? Ты ж не пан. А я б тебе добре заплатил. Ні, не можу. Тата каже, не все можна купити за гроші. Тому вы и бедные такие. Не хочешь? Ну, як ведаешь. Со святом вас. Со святом і вас. Ну, кольки ми назбирали. Не жмат, але на кавалочок хліба хопить. Добре, пойдем. Ваши ноги не змерзли? Уже вечерами холодней. Крышечку змерзли. Добре, що зима у гэтым годзе цёплая. І на Богу хутка свята, нема часу сумаваць. Мне так падабаецца свята Христова нараджэння. І мне падабаецца. Все такія вясёлыя, прыгожыя, падарункі дураць. Ясик, а які падарунок ты хацеў на Раство? Які падарунок? Конечно, жалейку. Каб гучала так цудоўна, што ў кожнага, хто яе пачуе, станавілася на сэрцы вельмі добра, і каб чуваць іх было аж у канцы плошчы. А які падарунок вы б хацелі на свята Христова нараджэння? Чаравікі. У чаравіках не так холодно. Новыя чаравікі, прыгожыя чаравікі. Вось бы мы тады затанчылі. А які падарунак вы б хацелі зрабіць Христу на яго дзень народзінаў? Я не ведаю. І я. А тата казаў, што самае лепшае для Христа зрабіць нешта добрае для іншага чалавека. Так, гэта правда. Ну добра, гатовы ісці? Пайшлі, набудзем хлеба і пойдзем хутчэй дадому. Татачка і матуля ўжо чакаюць нас.
паніцы. Як справы? Добра, дякую. Ужо зусім хутка Раство. Усе рыхтуюцца, падарункі набываюць, святочныя строі рыхтуюць. Хутка будуць заказваць розныя прычоскі ды парыкі. А на парыкі ж валасы патрэбны. І дзе мне столькі ўзяць? Ніхто не хоча свае валасы аддаць на парык. Не ведаю, што і рабіць. А вы, суседка, возьмите, да и объяву повесьте. Так и так. Купляю волосы, может, кто и знойдется. І то правда. Вось светлая голова. Няхай Бог тебе добрословит, суседушка. Якую ты мне мудрую пораду дал. Зараз же пойду объяву писать. Добро вам попрацевать сегодня. Так, и вам. Старий знайомий. Що тобі треба, хлопчик? Добрый день. Ну, добрий. Ти нечто хочеш набити? Стільки часу тут топчешся. Не, так, а кольки коштують вон ті біленькі черевички за 2 пари? За 2 пари 10 грошей. 10 грошей? Так шмат. Господа, а ці могу знайти у вас яку-нибудь працу? У мене є праця. Але я, напевно, що тяжко для себе. Треба у комори порядок навести, вичистити усе. Скринки за будком поперетягувати, а скринки вялізні. А ти ще малий, і ці хопять у тебе сили. Ніяк я сумніваюся. Я дам рады. Вы глядите, что я малого росту. Я дужий. Я могу и скринки тягать, и смети вынести, и... Ну, добре, ходім. Подыходься, Божий люд, усе подарунки тут. Подыходься, мужчини, подыходься, женщини, набивайте подарунки на народження Божого Сина. Подарунки любого густу, не горше, чем мудрецы принесли Иисусу. Хустки, хусточки для бабули и для внушечки. Ось завушниці для вашої сестриці. Набудьте стужки для вашої дочушки. Глянь, яка чудовна жалейка. Ага, пригожая. Може, спитаємо, скільки вона коштує? Навошта? Все одно у нас грошей нема. Ну і що, давай спитаємо. Господар, а продаете вы эту жалейку? Жалейку? Так, могу продать. А як же она гучить? Добро гучить. Дозвольте, я вам заиграю. Покажу. Ой, як пригожа, ти як гучна. Ось би нам такую. Да навошта яна вам? Граць-то умеете? Гэта для нашого брата Яся. Ён вельмі добра грае, сам навучыўся. А сваёй у яго
няма. Позичаю у сусідок. Так ви хочете її набити? Так, пан, а кольки коштує ваша жалейка? Я її набив за великі гроші у одного пана. 100 грошей. 100 грошей? Ну а покольки Рождество Христово свято велике, то отдам за 10 грошей. Гэта вялікія грошы для нас. Ці ж нам столькі ўзяць? Не ведаю, прыгажоне, але калі надумаеце, пошукайте мяне. Я тут буду праз гадзінку. Надыходзіць цуда свята, нарадзіўся вам збавіцель. Стужкі, хусткі набывайце, святкаваць домой бяжыце. Дзяўчаткі мае залаценькія, чула я, што вам грошы патрэбны? Так, я вам магу дапамагчы. Я ведаю, дзе вам узяць грошы. Дзе? Мне патрэбны такія цудоўныя, светлыя, прыгожыя валасы, як у вас. Я магу іх у вас купіць. Вось і атрымаеце грошы, разбагацееце. Продать волосы, а як же мы будем без іх? Як же мы на люди выйдем? Валасы, яны ж адрастуць. А пакуль я вам падарую прыгожыя хустачкі, зусім бясплатна. І ніхто і не заўважыць. Затое за